Да была земля не свинцовая, да были люди не хрещеные, не веровали Господу Богу, а веровали лихому цмоку. Давали цмоку, что день по броку, что день по броку, по человеку. Ой, пришла и пора до самого цара. Хоть ты сам иди, хоть жану выводь. Пошла царевна тихому Дунаю, а с тої волны смог уплывает. Ой, сослал Господь Юрья из неба, и с конем щадлом сам молоденька. Ай! Не стой, царевна, дай не улякайся, а ты лихий цмок, дай не радуйся. Яры царевна, золотый ланцуг, дай вяди цмока по всему свету, каб старые люди дивовалися от старой веры, отлякалися, каб старые люди и у церковь шли, а малых детей до Христа вяли, до Христа вяли. Сьогодні у нас ось такий незвичайний гость Іван Кірчук. Хвала Христу, спадар Іван. Незвычайны чалавек, таму што вельмі шмат пра яго што можна гаварыць. Беларускі музыка, кампазітар, фалькларыст, пісьменнік, выкладчык і яшчэ лідар гурта этна-трыо Троіца. І з-за таго, што спадар Ян, мы так дамовіліся, так, што вам зручней звяртацца, такая шматгранная асоба, то я звярнулася тады да нашых слухачоў з такім прапановай дасылаць мне пытанні. І вось, ведаеце, першае, што мяне здзівіла, гэта тое, што людзі увогуле здзівіліся, што вы хрысціянін і што вы каталік. І таму вось першае пытанне будзе звязанае менавіта з гэтым. Раскажыце пра сваё такое каталіцтва. Таму што музыка фальклорная, так, і таму такі пэўны вобраз ёсць. Я разумею, што сцэнічны вобраз, ён Так. не расказвае пра тое, якое было дзяцінства, а нарадзіўся я ў сям'і каталікоў, таму што і тата, і мама амаль 40 гадоў праспявалі ў фарным касцеле ў Лідзе. І таму мы не толькі ўсе святы, але і буднія дні знаходзіліся разам з імі ў касцеле. Па-другое, па лініі бабулі две яе сястры былі манашкамі. Адна памерла ў Амерыцы, таму я маю нават фотаздымак. А па лініі бацькі ёсць дзядзька, які працаваў у Іерусаліме шмат гадоў у касцеле. Гэта ксёндз. Зараз ён, калі не памыляюся, працуе ў Гданьску. А яшчэ ёсць татава сястра дваюродная. Яна грала ў Каменцы на арганах у касцеле. У ксёндза Грыцэвіча, калі не памыляюся зноў, таму што вельмі даўно было. Таму, ведаеце, заўсёды, як кажуць, ад без Бога да не да парога, заўсёды мы, дзеці, ведалі, што ёсць малітва, мы хадзілі да касцёла, у нас былі заўсёды тыя святы, якія, на жаль, бацькоў няма, успамінаем і да гэтага часу. Таму каталіцтва, вера — гэта ў сэрцы, гэта ў душы. А тое, што яно не відаць на сцэне, можа і не патрэбна. Ну і спадар Ян, вы таксама практыкуючы католік, так? Наведваеце касцёл? Так, мае маленькія дзеткі, якія нарадзіліся, зараз я маю Агнешку, якой 3 гады, і яна была хрышчана ў капліцы Максіміліяна, і Стэфан, якому 5 гадоў, зноў-такі там хрышчаны. Таму і дзеткі мае таксама каталікі. Ну вось, хто сумняваўся, першы адказ. Мне здаецца, пра гэта, ведаеце, калі мы былі малыя, мы хаваліся ў касцеле, таму што ў той час было забаронена і вера ў Бога, і хадзіць у касцёл. Камсамольцы, некія піянеры нас тады, я памятаю, пеленгавалі і лапалі каля касцёла, запісвалі.
Я ведаю, што аднойчы нас злапалі з сястрой, і потым вызвалі маму, і калі даведаліся, то не далі ёй прэміі на працы на электраіздзеллях, там, дзе працавала. Таму гэта быў час такі, калі нас усё роўна вазілі на споведь. І мы кожны год амаль былі ў Вільнюсе, ў вострай браме. І зараз, калі ў мяне ёсць магчымасць строіцца на гастролях, ці вось я зараз прымаў удзел у тэатральным фестывалі монаспектакляў, я зайшоў у вострую браму, заказаў імшу за тату і маму, за бабулю і дзядулю. Што я павінен пра гэта кожнаму распавядаць, што гэта мой мір, мой свет. Ну, вось ёсць такая магчымасць, пляцоўка Рада Марыя, дзе пра гэта можна Але распавесці. гэта асабістыя такія рэчы. Так. Гэта, мне здаецца, не трэба хваліцца. Ну вось, і тады я ўжо буду зачытваць пытанні нашых слухачоў. Заўсёды хацеў спытаць, чаму такая назва? Магчыма, ці звязана гэта нейкім чынам з каляполацкай зоны Беларусі, дзе Троіца свята шануецца народам фактычна больш, чым Раство і Пасха у рытуальным сэнсе і з'яўляецца галоўным днём памінання памерлых і наведвання могілак. Па-першае, калі мы шукалі назву, у гэты час у 1995 годзе існавала група Ражство, якія выконвалі, будзем гаварыць, такія папулярныя песні таго часу. І мы вырашылі таксама знайсці такое слово, яке было бы ёмкае, па-першае, па-другое, у Беларусі існавала традыцыя траістых музык, калі былі 3 музыкі, і яны гралі, напрыклад, акардэён, там бубен ці кларнет. І розныя былі составы. Першае гэта. Па-другое, праўда, нам падабаецца свята Троіца, таму што гэта росквіт, гэта, будзем казаць, маладосць і тое свята, якое якраз мае даволі глыбокія карані. Ну, а па-трэцяе, ёсць душа, дух і чалавек. Вось вам зноў Троіца, якая існуе у чалавека. Спачатку не было такой рэлігійнай падаплёкі, толькі яна потым з'явілася, так? Што такое шматзначнае слово проста, так? Ну і прыгожае, мне вельмі падабаецца, так. Такое пытанне. Чаму у вас менавіта такі вобраз сцэнічны? Як ён склаўся? Ну, гэта такая даволі складаная рэч, каб патлумачыць. У 2002 годзе я вырашыў зрабіць монаспектакль, які называўся «Варажбіт». Але гэта не чалавек, які варожбамі займаецца. Гэта варажбіт, гэта той дух нашых продкаў, які менавіта увабраў у сябе ўсю інфармацыю, якая існавала ў нашых продкаў. Гэта казкі, легенды, паданні, песні і так далей, музычныя інструменты. Таму я ў вобразе, будзем казаць, гэтага эгрэгара, ці як моднае такое слово, абыходзіў цэлае кола ад нараджэння да смерці чалавека. Таму ў маім строі, які распрацоўвалі мастакі педагагічнага універсітэта, там ёсць скуры змяі, там ёсць дрэва, там ёсць шкло, там ёсць тканіна. Усё тое, што было якраз пад рукамі ў нашых продкаў. Таму гэты, будзем казаць, строй, ён не беларускі, там можа нічога не быць беларускага, але не была такая мэта. Была мэта стварыць нейкі вобраз такі, які увабраў у сябе ўсе веды продкаў. Вось можа так. І ён змяняецца, там мяняюцца галаўныя ўборы. Напрыклад, калі я праходжу сцэну, звязаную з купальням, гэта маска з берасты. Калі я праходжу воду, там зноў іншы галаўны ўбор. Калі зіма, гэта некія мехавыя шапкі, падобныя на, будзем казаць, звяроў, таму што нашы продкі перапраналіся ў мядзведзя, у воўка нават на палесі. Гэта сцэнічны вобраз, і ён, можа, нічога не мае да тых беларускіх вышыванак, якіх чакаюць убачыць мяне гледачы. А хто яшчэ раз можаце зазначыць больш канкрэтна, хто ствараў яго? Ну, ствараў я сам, але гэта былі мастакі, якія займаліся вышыўкай і так далей. Это была Наталя Цярэшка. Астатніх трэба паглядзець, таму што 2002 год я ўжо ўсіх не помню, хто працаваў. Але цэлая такая каманда, 4-5 асоб, якія добра ведалі строй, мы падбіралі тканіну, і мне спадабалася тое, што калі я ім расказваў, што мне хочацца, ўсё гэта знаходзілі і рабілі. Адпавядала ваша ідэя, чаго не хапала, яны знаходзілі. Таму я колькі ўжо гадоў выступаю ў гэтым строі, і зараз і монаспектакль у Літве, усе здзіўлены, усе падыходзяць, разглядаюцца, а растлумачыць я нікому не магу, што гэта не чыста беларускі строй. Я кажу, гэта сцэнічны вобраз, і мне ў ім камфортна. Задаволены пакуль, так? Так. Добра, такое пытанне.
вы іграеце на шматлікіх інструментах. Ці вы самавучка, ці адмыслова бралі нейкія ўрокі? І чаму менавіта такія інструменты? Там пералічваць домбра, валынка, гуслі, так? Вось можаце больш пазнаёміць нашых слухачоў, што за інструменты? Першая адукацыя, яна была лідскае музычнае вучылішча па класу акадэмічныя харавыя спевы. Таму да музычных інструментаў я ніякага дачынення не меў, а фартэпіяна праходзілі, зразумела, ў музыкальным вучылішчы. А калі я прыйшоў уже ў універсітэт культуры, ён тады яшчэ быў інстытутам, 1980 годзе, я спяваў у гурце валачобнікі, і там уже пачалі з'яўляцца музычныя інструменты ў гэтага гурта. І я так з зацікаўленасцю глядзеў і разумеў, што я ніколі ні на валынцы там ці на жалейках нейкіх не сыграю, бо мне няма адукацыі. У 82-3 годзе я пачаў працаваць у культасвет вучылішча, і мне далі прадмет, які называўся практыкам па фальклору. І вось я ўпершыню сутыкнуўся з тым, што мне патрабіліся посілкі, рушнікі для абрадаў, там паехалі з бацькай якраз па цётках па Гродзеншчыне. І калі з'явіўся студэнцкі гурт мой, называўся «Дзіва», я ўпершыню тады набыў у Кульпіна, гэта народны майстар з Мінска, жалейкі і дуду. І можна сказаць, што з гэтага часу патрошку я пачаў спрабаваць. Таму ўсе музычныя інструменты, на якіх я сёння штосьці іграю, гэта проста 20 год працы. Калі хочаце штосьці вывучыць, навучыцца, трэба проста сядзець з музычным інструментам. А тое, што адбывалася, напрыклад, у Троіцы, па-першае, прафесійная гітара ў Юрыя Дмітрыева, перкусія з ноткі прафесійная, то маі нейкія тэмбры, будзем казаць, на музычных інструментах, яны проста ўпрыгожвалі аранжыроўкі. Таму не ставілася такая задача вельмі там віртуозна ці вельмі там класна штосьці сыграць. А трэба, каб адпавядала, напрыклад, песня таму тэмбру, тым музычным інструментам, якія падбіраліся. А гэта інструменты маглі быць не асабліва беларускія. У нас, я кажу, афрыканскія дудкі ёсць нямецкая цытра, ёсць афрыканская джамба, ёсць бамбукавы ксілафон з Зеландіі. Усё гэта прапісана ў музыцы Троіцы, таму што мы сучасныя людзі, жывем у горадзе. Калі б мы жылі ў вёсцы, мы б паказвалі культуру той вёскі, у якой нарадзіліся. Вось усё тлумачэнне. А колькі інструментаў усяго можаце так прыблізна хаця б лічбу назваць? Інструменты не ведаю, але зараз нейкі опіс раблю ў інстытуце, таму што там этналабараторыя пераязджае на першы паверх, амаль з батлейкамі, з лялькамі, а ў мяне 500 экспанатаў. І яны ўсе гучаць, так? Гэта не значыцца, што ўсе музычныя інструменты, гэта посцілкі, рушнікі, гэта саламяныя нейкія вырабы. Асобна, так, ёсць музычныя інструменты, але можа 150. Я не ведаю, няма часу лічыць, таму што я толькі палічу, як з'яўляюцца новыя музычныя інструменты. Адкуль яны з'яўляюцца? Вы сказалі, што тыя інструменты, которымі вы сюды да нас прыйшлі, яны амаль што ўсе беларускія, так? Так. Па-першае, калі ты пачынаеш працаваць у гэтым напраўку, world music або там этнас, з'яўляюцца тыя музыкі і тыя майстры, якія вырабляюць гэтыя інструменты. Вось я нагадаў імя Віктор Кульпін. Ёсць яшчэ Александр Блахін з горада Ліды, які шмат музычных інструментаў зрабіў у Троіцу, духавых. А апошнім часам мы пазнаёміліся, Павел Корень жыве каля Мінску, яго духавыя інструменты, яго ліра з новых. Нават берымбау ён зрабіў, не беларускі інструмент, але ён такі таксама будзе гучаць. Ёсць майстар па акарынах Ганна Мазоўка, жыве ў Заслаўлі, і з ёй даволі шмат гадоў мы працуем, вельмі незвычайныя па форме і акарыны упрыгожваюць моноспектакль. І гэтак далей. Ёсць Павел Крыш, які жыве ў Сібіры, беларус, які зрабіў гуслі. І гэты спісак, ведаеце, кожны інструмент мае нейкую сваю гісторыю, нейкія сустрэчы з людзьмі. Ёсць людзі, якія проста адчыняюць дзверы, прыносяць музычны інструмент, як, напрыклад, турэцкі саз, струнны інструмент. Кажуць, гэта ён вам спатрэбіцца. І праўда, ён потым гучыць у нейкіх песнях. Таму бываюць і такі цуд. Вось вы ўжо сказалі трошачкі, што збіраеце артефакты, можна такіх назваць, так? І вось у нас пытанне наступнае таксама пра гэта. Што вам больш падабаецца? Выступы на сцэне ці праца ў галіне рэканструкцыі абрадаў, святаў? Не, гэта ўзаемазвязана, таму што, зразумейце, у мяне 35 гадоў такой педагагічнай працы з рознымі студэнтамі, з рознымі студэнцкімі гуртамі за гэты час. Таму што не толькі ж Троіцай займаюся 20 гадоў, да гэтага быў гурт «Дзіва» з выпускнікоў амаль 10 гадоў з ганаровым званнем народны.
І зразумела, калі мы пачынаем нейкія песні вывучаць, ну, напрыклад, вясельныя, ну, значыцца, нам трэба рушнік, нам трэба посцілка. Мы ўсё гэта шукаем або ўжо выкарыстоўваем то, што ёсць. Калі мы рыхтуем іншыя нейкія абрады, зноў-такі нам патрэбны тыя тэмбры, каб нагадаць прыроду, звяроў ці птушак, зноў выкарыстоўваем тыя інструменты. Таму гэта ўсё звязана. Але апошнім часам, вось з 2012 года, вельмі, я б сказаў так, папулярна ідзе мой монаспектакль «Дарожка моя», які працяг зрабіў якраз варажбіт. Ну, гэта 1,5 гадзіны я працую адзін. Гэта пад 50 музычных інструментаў на сцэне, лялькі, маскі. Гэта зноў-такі шлях чалавека ад нараджэння да смерці, праз тыя ўсе абрады і святы, якія менавіта былі ў продкаў. Спадар Ян, а вы можаце ўзгадаць, калі вы ўпершыню ўвогуле зацікавіліся беларускім фальклорам? 80-й год. Я прыйшоў вучыцца ў інстытут культуры, і ў гэты час прыехаў у Мінск калектыў Дзімітрыя Пакроўскага, гэта маскоўская кансерваторыя. Калі яны заспявалі, я зразумеў, што я ім веру, таму што ў той час мы ўсе спявалі а-ля Зыкіна, Мардасава і Русланава. «Светіць месяц, светіць ясны». Ну, і мне адразу гэта было неяк не да сэрца, таму што, ну, уважце, калі калыханка, так, ну, заспяваць такой народнай манеры, ці засне дзіця. Я кажу, не прачнецца. А калі салдацкая песня, рэкрутская, і забілі салдата, і вось спяваць у гэтай манеры, у якой нас вучылі. Мне здаецца, наш народ, нашы бабулі, яны разумелі, калі калыханка, гэта адно. Калі гэта калядная песня пад вакном, гэта другое. Не можа быць ўсё адным цёмгам, як казала баба Каця. Таму у 80-м годзе, калі яны ў Мінск прыехалі, ансамбль Пакроўскага, яны паказалі манеру спеву поўдзень, захад і гэтак далей. І ўсё гэта па-рознаму гучала. І я зразумеў, што Беларусь таксама мае сваю прыгажосць, цэнтральная Беларусь, і ўсе 6 этнаграфічных рэгіёнаў, яны маюць свае асаблівасці. І я пачаў цікавіцца, пачаў па-іншаму падыходзіць да выканання народных песен. Я, можна сказаць, адкінуў ноты, і з таго часу гэта былі толькі магнітафонныя запісы, стужкі і сустрэчы з, будзем казаць, тымі людзьмі, хто валодае манерай спеваў. Мы можам зрабіць зараз музычную паўзу? Так. Ішлі, прайшлі да трыяннага галы, што вялі яны душу грэшнагаю. Ой, што жа ты, душа, міма раю прайшла, ой, чым жа ты, душа, правінілася. Ці за скупасцю, ці за глупасцю, ці вянец разрушыў, ці судьбу загубіў. Пасярод раю стаіць дрэва, ставаіць дрэва, купаросавая. Як на том на дрэве птичкі райскія, і галасочкі ў іх серафімскія, галасочкі ў іх серафімскія, пяюць песні яны херувімскія. Ой, у нашему раю жить весело, только некому. Так, зачитываю вам наступне пытанне. Фальклор вельмі часта сумежны з рознымі язычніцкімі спевамі, святамі, абрадамі. Ці вы фільтруеце гэтыя моманты, збіраеце, ну, дзеліце іх, падзяляеце іх проста. Вось это хрысціянскае, гэта язычніцкае праяўленне у творчасці, ці міксуеце нейкім чынам? Ой, не хочацца нікога пакрыўдзіць з гэтым пытаннем. Ведаеце, у меня свой падыход да гэтага, таму што беларускі фальклор менавіта спалучае пласты культуры розныя, не толькі паганскія, не толькі хрысціянскія, таму што, напрыклад, у купальскай песні мы спяваем у рэфрэне «Купала на Івана», узгадваем боства купальскае, Купала, і Іана Хрысціцеля.
Ну, то што мы можам выкрэсліць з песні? Заўсёды і троіцы, і са студэнтамі, калі я бяру на працы нейкі запіс, будзем казаць, песні ці абрада, калі там ёсць ікона ці вобраз нейкі, мы яго выносім на сцэну. Таму гэта ўжо ў сэрцы трэба для сябе, будзем сказаць, зрабіць такую дарогу ці шлях, што ты вось ідзеш гэтай дарогай. Творчасць, сцэна, рытуал, свята, ну, трэба выконваць як запісана. А гэтага даволі шмат у розных жанрах беларускага фальклору, не толькі ў песнях. Легенды, паданні, казкі. Можна сустрэць замову, можна сустрэць малітву. Яны будуць разам. І я выкарыстоўваю і то, і гэта. Свядома. Ну, Так. угу. Ну вось возьміце замову, у якой на ўмацаванне шлюба. Вельмі простая. Ой, варогі, варогі, да не пераходзьце дарогі. Хай пяройдзе сам Господь Бог, і з Юр'ем, і з Міколай, і з шчасцем, і з долей. Ой, варогі, варогі, да не пераходзьце дарогі. Ну, замова. А дзе тут паганства? Таму гэта, ну, кожны сам вырашыць павінен, што больш цябе, так будзем казаць, не падабаецца. Мне, напрыклад, я разумею беларускі фальклор, што гэта такая закадзіраваная, зашыфраваная інфармацыя. Яна не кожнаму адчыніць свае дзверы. Павінна прайсці даволі шмат часу. Напрыклад, некаторыя песні мне або тэксты адкрываліся праз 20-25 гадоў. То есть я мог выконваць гэта, а потым у нейкі час пачынаў гэта разумець. Ну, і я цяпер, ну, будзем казаць, разумею, чаму. Таму што я не жыў у вёсцы, я не выконваў гэты абрад. Таму што частка запісаў экспедыцыйных, зноў-такі бабулі распавядаюць пра тое, што гэта завядзёнка, так было. Яны нават гэта не тлумачаць. Чаму кавалачак, ось я зараз быў, Украіна здымала фільм, мы былі на Палесе, і бабулі выносілі каравай на, будзем казаць, на Юр'я і закопвалі кавалачак хлеба ў зямлю. Але гэта былі песні, псалмы, якія яны спявалі. Выконвалі нешта звязанае, будзем казаць, з тымі элементамі зноў-такі паганства, гэта разглядаць. Ці гэта той дар людзей, зямлі, Богу, Юр'і, гэты кавалачак хлеба. Можна ж па-рознаму разглядаць гэта. Я заўважыла, што вы некалькі раз падкрэслілі, што не жылі на вёсцы, атаясамліваеце сябе як гарадскога жыхара, так? Так. Таму, можа, і гэта строй дапамагае такі... зразумець ці наадварот? Не, мне здаецца, калі ты жывеш у горадзе, шмат дзвярэй да гэтай мудрасці зачынена. Таму звярніце ўвагу, калі людзі даволі шмат гадоў займаюцца там ткацтвам ці керамікай, яны, праўда, адрозніваюцца ад іншых людзей. Яны нібы, я б сказаў, ну, некую моц маюць, ну, няхай боскую моц маюць, і моц ад зямлі, і яна дапамагае ім па-іншаму разумець. І свет разумець, і тыя рэчы, якія адбываюцца вакол. Нават вы пра сучаснага чалавека кажаце, так, які пачынае гэта глыбока ў гэта пагружацца. Адразу не адчыняць табе ўсе дзверы, таму што, ну, гэта як у першы клас пайсці, ведаеце, ты прыйшоў у першы клас, а табе адразу ўсё распавялі тое, што ў 10. Ну, як ты гэта? Ты эту інфармацыю ніяк не зразумееш. Тады вось такое вам пытанне. Спевы, што спяваюць бабулі ў касцёле і ў царкве. Гэта ж таксама своеасаблівы фальклор. Ці чэрпаеце вы з гэтай крыніцы для творчасці? Ці шукаеце сапраўдных старых аўтэнтычных спеваў менавіта рэлігійных? Ну, так здарылася, што менавіта рэлігійныя спевы я не шукаў. Выхоўваўся якраз на касцельных спевах у Лідзе і чуў розныя хоры, якія спявалі з мужчынскімі галасамі, і жаночыя. Ну і так, ездзячы па свеце, даволі шмат быў у розных і царквах, і касцёлах. Я больш быў зацікаўлены, можна сказаць, зборам той інфармацыі, якую менавіта мелі бабулі в спевах, будзем казаць, календара ці жыцця, але не царкоўных і не касцельных. Таму што яны, зразумела, такі адрозніваюцца. Ну, мне іх збіраць, мне тады трэба іх выконваць. Ну, мне хватае матэрыяла, які звязаны з пастом, гэта вот паставыя песні, духоўныя вершы і псалмы. Іх хватае для працы і каб нешта вывучыць. І зараз я якраз трыянгалы, гэта менавіта фрагмент духоўнага верша, запісаны ў Веткаўскім раёне яшчэ да Чарнобыля. Таму вось такіх матэрыялаў даволі шмат. Але з іх не будзе складацца ўся праграма, і мая, і троіцкая. Можа, выканаеце якраз іх, не? Ну, я спяваў, але зараз пакажу тады Закарыны ось гэту
Якая з калядкамі. Мгм. А ў свеце нам навіна была, там прачыстая сына радзіла. Небе зорачкі засвяціліся, святы вечар. Прыйшлі мудрацы, пакланіліся. Узрасло дзіця, Господь Христос Бог, святы вечар. Праўды свет знайсці Ён нам дапамог. Акурат пытанне, ці вы апрацоўваеце песні, которые збіраеце фальклорныя? Так, гэтым займаюся даволі шмат, амаль 35 гадоў. Таму што, ведаеце, можна пакінуць тую мелодыю, якая ёсць у запісы, ну, але мне як музыку не вельмі цікава, мне хочацца штосьці змяніць, таму што бывала так, што ў вёсцы, записваючы адну песню, уже праз 2-3 дамы была іншая мелодыя, таму што вся народная музыка, яна мае элементы імправізацыі, бабулі гэта робяць, калі ім даспадобы, трошкі мяняюць мелодыю, таму гэта як джаз і як рок-музыка маюць вось гэту такую вольнасць, я б сказаў, выкананні. Таму гэтым я займаюся даўно і са студэнтамі, і з троіцай, толькі што ў троіцы гэта імправізацыя, яна ўжо ўкладаецца на нейкі акампанемент, які існуе ў калектыве. А тое, што датычыць маіх сольных праграм і праектаў і моноспектакля, гэта заўжды, можа, 1-2 радочкі ідуць так, як быў зроблены запіс, як выконвалі бабулі, дзядулі, а далей, калі мне ёсць такая, будзем казаць, хэнць, ну, то заўсёды ёсць імправізацыя. І тэксты таксама? Не, Не. не, толькі мелодыя. А тэксты ўсе аўтэнтычныя? Так, пакідаем тое, што было ў запісах. Пытанне такое, ці хапае матэрыяла? Всё ж такі 21 стагоддзе, і вось як Ой, хапае, не так? тое слово, таму што, па-першае, ёсць архіў Акадэміі навук, это быў інстытут мастацтвазнаўства, этнаграфіі і фальклору. Там вялікі архіў, там я не ведаю колькі шафаў, зараз там лічбуюць гэтыя запісы магнітафонных стужак. Ёсць архіў на рэспубліканскім радыё, радыёклуб «Фальклор». Тут вялікі дзякуй Тацяне Песнякевіч, з якой мы працавалі амаль 30 гадоў, ёсць дазвол узяць штосьці. Ну і па-другое, свае экспедыцыі недзе з 84 года, улічваючы вось гэтую экспедыцыю в гэтым годзе на мяжы з Палессем і Украінай. Ведаеце, на бабіне бывае пад 100 песень. У мяне 100 бабін. 7 дыскаў троіцы па 10-12 песен. Вось палічыце, колькі яшчэ ёсць матэрыялаў, каб выканаць нешта і паказаць людзям. А потым наш народ беларускі, ён спяваў нават у пост, паставыя песні. Таму, бачыце, ёсць цэлы каляндар, ёсць жыццёвы шлях, вялікая колькасць. Нават на вяселле толькі 400 песень спявалі ў старадаўнія часы. Якія мы спяваем з вамі зараз? Не ведаем ніводнай песні старадаўняй. Таму матэрыяла хапае, але яшчэ хочу сказаць такую рэч, што для мяне менавіта музычны фальклор гэта некая такая, будзем казаць, жывая істота. Таму што не ўсё паддаецца апрацоўцы, не ўсё гучыць потым на сцэне. Ёсць, напрыклад, тыя песні, якія мы год вучым, там нешта дадаем, а яны на сцэну не выходзяць. Быццам такое адчуванне, што сам фальклор або гэты твор не хоча, каб яго перараблялі, і ён гучаў у гэты час. Напрыклад, ці это калядная песня, яна не хоча гучаць летам, напрыклад. Але там, мне здаецца, штосьці больш такое важнае і больш закадзіраванае, таму што, можа, яшчэ гадоў з-пад 30 трэба, каб зразумець, чаму менавіта гэта мелодыя або гэты тэкст. Таму што сёння шмат інфармацыі, як уздзейнічае музыка, якія музычныя інструменты могуць лекаваць чалавека, органы яго і гэтак далей, як уздзейнічае рытм на чалавека. І гэтага шмат сёння можна паглядзець. Таму вся беларуская музыка гэта не 2/4 і не 3, гэта 5/8, 7/8. Гэта якраз тое, што ідзе ў рэзананс з сэрцам. Таму чалавек мае такое адчуванне гіпноза, гіпноз-музыка, мантры, медытацыі. Гэта ўсё фальклор. Як і малітва, дарэчы. Калі чалавек умее маліцца, гэта таксама медытацыя.
Ці ёсць у вас улюблёны беларускі рэгіён? Адкуль больш за ўсё прывозіце запісаў, спеваў? Такога няма. Для мяне Беларусь гэта такі свой свет, я б сказаў, з тымі колерамі, якія існуюць. Можа, толькі як вясёлка выглядае Беларусь для мяне. А па рэгіёнам, ведаеце, мы што мы 2% можам узяць сёння, каб выканаць, так? А уявіце сабе, каб я добра ведаў кожны з 6 рэгіёнаў і мог сказаць, што я уже на 50% ведаю там Віцебшчыну. Не ведаю. Я і ў гэты час яшчэ працягваю вучыцца, я ўключаю запісы, я вучу новыя песні. Хаця ўжо можна б даўно не спяваць, таму што некалі ў 96-м годзе ў Галандыі выйшла такая стацця, было напісана, што едзе Іван Кірчук, які ведае 600 песень. Я, можа, іх ведаю і болей, таму што кожны год са студэнтамі вучыў. Але патрэбнасць у тым, каб сёння я па-іншаму разумею фальклор, так? Я па-іншаму яго выкладаю. І ёсць рэчы, якія я магу слухачам расказаць, а ёсць тое, што я ім не расказваю, таму што яны гэта не зразумеюць, і я для іх буду дзіўны прафесар, які хоча ім байкі баіць. І калі я новыя ўключаю творы, а я ўжо іх па-іншаму разглядаю, таму што сёння шмат вучоных займаецца тым, што, ведаеце, яны звярнулі ўвагу на казкі, паданні, легенды. Яны сёння ўжо разглядаюць казкі в сучасным свеце. Напрыклад, калабок, да, казка. Калабок — гэта кола, гэта якраз, будзем казаць, тая істота, якая праходзіць па небе. Дык вось, там ёсць крумкач, там ёсць вепр, там ёсць заяц, там ёсць лісіца, якая апошняя фаза луны. Таму гэта не проста казка, гэта закадзіраваная інфармацыя пра тое, як ідзе месяц па небу. І гэта розныя, не толькі калабок, але і іншыя казкі і паданні, яны ўжо па-іншаму разглядаюць, таму што мы зараз уже больш такія умныя, можам гэта разглядаць і ў плане энергетыкі, і ў плане ўплыву на чалавека. Але гэта тая інфармацыя, якую мы там маглі пакінуць і, будзем казаць, паганскія жрацы, якія ведалі, што з'явіцца хрысціянства. Таму хавалі гэту інфармацыю ў казкі. Ці ўплывае музыка на вашу веру? Так і не ведаю сказаць. Калі ў касцелі ведаю тэксты або пад вачамі нейкія ноты, заўсёды спяваю. А як яно ўплывае? Спяваю столькі, сколькі жыву. І розныя песні, і касцельныя, і некасцельныя. Я думаю, што тут маецца на ўвазе стварэнне менавіта музыкі. Новай музыкі? Так, так. Я не з'яўляюся кампазітарам. Я думаю, тое, што напісаў народ, дай Бог яшчэ выканаць тыя прыгожыя мелодыі, якія... Скуль яны гэта бралі, зноў-такі невядома. Чаму яны ведалі столькі? Вы не лічыце сябе кампазітарам, а вось як бы вы сябе азначылі? Хоць напісана ў Вікіпедыі, мы робім нейкія апрацоўкі, але, ведаеце, для кампазітара ўсё роўна трэба мець некую адукацыю, я б сказаў, кампазітарскую, таму што там іншы падыход. А тое, што мы робім, напрыклад, у Троіцы, не ведаю, ці ёсць гэта такія здольнасці, як Лучанок, напрыклад, ці там іншыя нейкія кампазітары. Ці ёсць такое слово, которое вас перадае, менавіта з которым вы згодны? Фалькларыст менавіта, ці як? Тут усё ў комплексе, і этнограф, і фалькларыст. Мне кажется, чалавек, які цікавіцца светам, што вакол мяне існуе. Вось вельмі часта паганства супрацьстаўляецца. Хрысціянства такое мае, ведаеце, дрэннае стаўленне да гэтага. Я вось думаю, што пытанне вось наступнае таксама крыху з гэтага. Ці ваша заглыбленасць у паганства уплывае на вашу веру, як яна з ёю спалучаецца з хрысціянскай верай менавіта? Вось такі зраблю прыклад. У 2010 годзе мяне запрасілі ў Вільнюс. А я да гэтага часу уже гады 4 працаваў у Маскве з тымі суполкамі, якія менавіта ладзяць паганскія святы. І зразумела, што мне вельмі шмат там падабалася іх адносіны з зямлі, іх адносіны да вады, як яны працуюць з прасторай і гэтак далей. Было цікава і зразумела, што гэта адрознівалася ад тых абрадаў свят, якія тут праходзілі ў Беларусі. І я вельмі захапіўся гэтым матэрыялам, шмат чытаў, шмат глядзеў. І вось мне прапанавалі ў Вільнюсе, не ў самім горадзе, а за горадам зрабіць купальскае свята.
Я вельмі рыхтаваўся, там дзяўчынкі вывучылі песні, мы ўжо разумелі, якія кветкі будзем збіраць і гэтак далей. І зразумела, я частку тых матэрыялаў для абрадаў і свят узяў дзе? У паганцаў, так? Але ў гэты час, я ж заўсёды кажу, я прыходзіў да касцёла, і была тая магчымасць, якраз я быў у капліцы Устіны, так, там, дзе Христос у фонтобе, так, вобраз. Ну і я сеў, гляжу на вобраз, сяжу, рыхтуюся, мне ж сёння будзе гэты, будзем казаць, рытуал. Ну і так, у думках сваіх там, пан Jesús, дапамажы мне. І чую такое слово, а паганцы. То есть як табе буду дапамагаць, а ты што робіш? І мне так неёмка стала, я так сяжу і думаю, так, а і праўда, калі я ўжо так кінуўся ў гэтую веру, то чаго я прыйшоў да касцёла? А я пытаю яго, а што рабіць? І ён мне кажа, ты чую такі голас, калі гэта тэатр, ты можаш гэта рабіць, а калі гэта вера, то ты не можаш гэта рабіць. І все, я тады выдохнуў, думаю, все, цяпер я ведаю, гэта тэатр, я займаюся нейкай там рэканструкцыяй або паказам са студэнтамі, гэта адно, а вера моя, вось, касцёл. Гэта было вось у 10-м годзе. Таму, ну, я для сябе вырашыў, што у мяне шмат чаго на сцэне адбываецца, я там з бубнам скачу і розныя маскі адзяваю. Хаця ў старадаўнія часы нават маскі было грэх насіць, іх спальвалі, ну і гэта не ўсе рабілі. Ну, таму ёсць сцэна, гэта адно, а ёсць жыццё, гэта другое. Але вы мне казалі, што ведаеце сапраўдных паганцаў, для которых гэта не гульня, не тэатр, Ну, так. Я сустракаўся з імі, быў на іх святах. Ну, вельмі цікава ўсё это назіраць. Адчуваеце сваю розніцу, так? Розніца адчуваецца. Ну, ведаеце, там зноў-такі веды, там зноў-такі тая культура, якой мы з вами не можам знайсці, таму што частка знішчана, а частка просто прыдумана людзьмі. І, ну, мне падабаецца, кажу, адносіны да зямлі, адносіны да вады, адносіны да сусвету, які вакол цябе. Гэта ёсць больш у іх паганцаў. Менавіта, што яны такія экалагічна арыентаваныя, так? І гэта таксама. А што яшчэ вам падабаецца? Яны больш могуць размаўляць з зямлёй, верыць у гэта ўсё. Хаця, ну, нашы бабулькі таксама на градках з гуркамі размаўляюць, і гуркі вялікія вырастаюць. Таму нешта існавала тое, што мы сёння з вами, ну, не дацягнемся да гэтага. У нашых бабулі, дзядоў, вось вот такая, казаўшы, іншы тонкі такі сусвет, які існаваў. Ён існаваў, яны нічога не звярталі ўвагі, ён ёсць і ёсць. Вось так. А ў нас гэтага няма. Нашы адносіны да зямлі, да вады, тое, што дае нам жыццё, іншае зусім. Вось мы, паганцы, калі плюем на зямлю, ведаеце? Таму што зямля жывая. Бабулі казалі, на святая, нас корміць, поіць, а прыйдзе час і да сябе прыхіляе. Вось калі б гэта думалі людзі, то яны б не казалі, дзе паганцы, а дзе хрысціяне. Ну, то бок няма у вас такога ўяўлення, што гэта супрацьстаіць зараз дзве такія ідэалогіі, што ёсць небяспека. Гэта для мяне, напрыклад, а для іншых кожны сам вырашае. Ведаеце, вельмі складана нешта распавядаць пра сваю веру або пра адносіны там да іншай веры. Калі я, напрыклад, каталік, то іншае, што існуе вакол мяне, не павінна мяне неяк так зневажаць або там раздражаць. Кожны чалавек выбірае сам. І вось, ну, за гэтым, што ён выбраў, трэба паважаць яго. І ўсё. Гэта мой погляд такі. Папрашу вас яшчэ што-небудзь зайграць. У нас уже сталося там адно пытанне, і часу таксама няшмат. То... Добра. Зараз. Мы спрабуем эту рэч. Ці ўлажуся я тут. Металічны барабан. Гэта вось рабіў дендроджык наш, які з Мінску. Пішам так. Ішла зора із востока, согласила 3 пророка. Радуйся, небо, земля, Сыны Божий народився. Сыны Божий народився. Ось палеская песня, якую спяваюць у царкве таксама. І хэпі-драм, які зрабіў Володя Дендроджык, які жыве ў Мінску.
Вось спалучэнне, бачыце, сучаснага інструмента і старадаўняй песні. Я так вас уяўляю як чалавека, ось, который акумулируе ўсе розныя штукі, і сам так спалучае, як так, ведаеце. Чараўнік, не буду уживаць слова, ну. Так, ладно, у нас яшчэ адно пытанне. Ці атрымлівае этна-трыа троіца нейкую дзяржаўную дапамогу у сваёй творчасці? Не. І мы вельмі задаволены, што не перашкаджаюць. Гурт «Троіца» існуе з 95-го года ў першым складзе і з 99-го года існуе ў гэтым складзе, у якім зараз будзе прадстаўляць праграму 2 снежня да юбілейнага канцэрта. Ведаеце, у сувязі з тым, што, напрыклад, ёсць розныя фестывалі, якія маюць магчымасць аплаціць дарогу, ганарар, то напрыканцы апошніх там 10 або 15 гадоў мы гэта ўсё шукалі самі. Былі фестывалі, да якіх мы прыязджалі і вярталіся без капейкі да хаты. Было рознае, але Троіцу можна адзначыць толькі за тое, што яна прыняла ўдзел у 4 міжнародных фестывалях «Вомат», якія ладзіць Пітер Габрыэл. Гэта Чылі, гэта Англія, гэта Расія, яшчэ 4-й недзе ў Маскве быў, здаецца, так. Гэта тыя фестывалі, пасля якіх, кажуць, можна паміраць. Вышэй гэтых фестываляў няма. Таму планка Троіцы, будем казаць, высокая ў гэтым. Ну і больш за 100 міжнародных фестывалей. Ад Малайзіі да Канады. Мы недавно вярнуліся з Канады. Адказ не. Не. Ніякай дапамогі няма. Не перашкаджаюць. Добра, у мяне яшчэ такое пытанне. Ці ёсць у вас паслядоўнікі? Вось вы казалі, што матэрыял вельмі шырокі, вялікі, аб'ёмны. Жніво вялікае, кажуць. Ведаеце, каб узгадваць студэнтаў за гэтыя гады, то, напрыклад, студэнт Юрый Дзімітрыеў, ён працуе ў гурце «Троіцы». Мае студэнты ёсць уже дактара, кандыдаты навук. Калі браць тых людзей, якія маглі б пацягнуць той воз, які цягну я, гэта 2 музеі, адзін этнаграфічны, другі музычных інструментаў, і монаспектакль, і лялечныя тэатры «Батлейка», і гэтак далей. Ну, я пакуль такіх не ведаю, таму што, апантаных людзей даволі шмат. Мне 60 гадоў. Уявіце сабе, што за гэтыя гады я ўжо шмат чаго навучыўся і шмат чаго сабраў. Можа, калі пройдзе нейкі час, я магу сказаць, што вось гэтыя людзі якраз паслядоўцы Кірчука. Пакуль я такіх не ведаю. Хаця апантаных даволі шмат. Дзякуй, спадар Ян, ужо няма зусім у нас часу, на жаль. Так што дзякуй, што завіталі нас у госці і развеялі многія міфы пра сябе, я думаю. Добра, дзякуй. Альбо, можа, нарадзілі яшчэ, не ведаю. Ну вось, дзякуй вам вялікі.